Іакім абнімае Ганну. Нарадзілася у іх дачушка. У адведкі прыйшоў архангел паглядзець на дзіця ў пялюшках. І пакуль, як усе на свеце немаўляткі, турбот не знае, толькі німб над галоўкай свеціць, у праменьчыках сонца зяе. І бацькі ад галубкі роднай не адводзяць вачэй шчаслівых. І дзянёчак такі лагодны сёння выдаўся, як на дзіва. Иоаким и Анна поношения бесчадства, и Адам и Еву от ли смертной освободистася пречистая, во святем Рождестве Твоем, то празднуют и люди Твои, вины прегрешений избавшаяся, внегда звать идти. Не плоды рождает Богородицу и питательницу жизни нашей. У Божай Маці урачыстасць, яе цудоўнае раство. Яшчэ апранута ў квяцістасць усё зямное хараство. Ад рання сонейка смяецца, не зябка целу і душы. І свята радасна ліецца і раздаецца на ўсю шыр. Лятуць маленькія анёлы, адкрыты душамі народ. Заве званок нядзельнай школы, бо самы час пачаць урок з малітвы, песні Божай Маці, Прачыстай Дзеве, Прасвятой, што дорыць кожнаму дзіцяці святло любові залатой. Божество Твое, Богородице Дева, радость возвести все вселенней, из Тебе воссия солнце правды Христос Бог наш, и разрушит дракона благословение, и упраздни смерть, даровав нам живот вечный. Як молятся небу лісточкі зялёныя, апошнія у садзе асеннім звіняць. І ціўкаюць дзеткі, яшчэ не апёрыя з гнязда райскай птушкі. Прыйшла назіраць за дзівам вялікім, за Божаю міласцю. Яе мацярынства наблізіўся час. Ад радасці ціхай сляза пакацілася, малітва пачута, пасланы адказ. І той непаўторнай на свеце хвілінаю саткана ім слава з любові святла. Бацькам, што трымаюць надзею адзіную, галубяць галубку, што з неба сышла. Віна.